ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Аминь. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Збираємося на Святую Мишу сьогодні в четвер, 5-го звичайного тижня. На початку Евхаристії представимо Пану Богу наші інтенції, з якими сьогодні приходимо до Христа. В час гэтай Святой Мши один со святаром молится за померлых, за святой памяти померлого Александра Тимофеева, в другую годовину после смерти, померлых Семі Селюк, Елену Юзефа, померлых Семі Шукілович, Франтишка, Зенона, Кристину, Франтишка и померлых Семі Селюк, Марию, Станислава и Валентина. Другий святар молится за святой памяти Галену Змитровичу, третью годовину после ее смерти. Просим для померлых об радости вечного життя в Божьем володарстве. Теперь перепросим Бога за наши грехи, как мы могли годно скласти эту найсвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Усемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Боже, добрый Ойче, ховай завсёды сям'ю Твоих верных, отуляй их нас Своей опекой, бо всю надею мы ускладаем на небесную ласку, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарит в едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання книги «Быття». «І сказав пан Бог, недобра, каб чоловік був один, ствару адпаведную яму дапамогу. Пан Бог учыніў зямлі ўсіх звяроў палявых і ўсіх птушак нябесных і прывёў іх да Адама, каб убачыць, як ён назаве іх. І як Адам назваў кожную жывую істоту, такім і было яе імя. І назваў Адам імёнамі сваімі ўсякую жывёлу, птушак нябесных і ўсякіх звяроў палявых, але для чалавека не знайшлося адпаведнай яму дапамогі. Тады пан Бог спаслаў на Адама глыбокі сон, і калі той заснуў, вынуў адно з рэбраў ягонных, а месца гэтае закрыў целам. Потым з рэбра, узятага з Адама, збудаваў пан Бог жанчыну і прывёў яе да Адама. І сказаў Адам, гэта косць ад касцей маіх і цела ад майго цела. Яна будзе названа жанчынай, бо ад мужчыны была узята. Таму пакіне мужчына бацьку свайго і маці сваю і прылепіцца да жонкі сваёй, і стануць яны адным целам. І былі абодва голыя, Адам жа і жонка ягонная, але не сароміліся. Гэта Слово Божае. Дякуємо Пану Богу. Щасливий чоловік, який боїться Пана. Щасливий чоловік, який боїться Пана. Щасливий кожний, хто боїться Пана, хто ходить ягоними шляхами. Плен працы рук своих будешь споживать, будешь счастливый, добро тебе будет. Счастливый человек, який боится Пана. Жонка твоя, як уродливая виноградная лоза, в стенах дому твоего
Сыны Твои, як оливковые паростки, вокруг стола Твоего. Счастливый человек, який боится Пана. Вось так буде благословлений чоловік, який боится Пана. Нехай благословить Тебе Пан Сиону, и ты убачишь добробыт Єрусалима во все дни життя своего. Счастливый человек, який боится Пана. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Примите с покорою посадженное у вас слово, якое може збавить ваші душі. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія поводле Марка. Хвала Тебе, Пане. У той час Єзус падняўся і адышоў у межы Тыра. Увайшоўшы ў дом, хацеў, каб ніхто не ведаў пра гэта, але не змог утаіцца. Бо жанчына, у якой была апанаваная нячыстым духам дачка, адразу пачула пра яго, прыйшла і ўпала да ягоных ног. А была яна язычніца, родам серафініцыянка, і прасіла яго выгнаць нячыстага духа з яе дачкі. Ён адказаў ёй: «Дай спачатку насыціцца дзецям, бо нядобра ўзяць хлеб у дзяцей і кінуць шчанятам». Яна ж адказала яму, кажучы: «Пане, але і шчаняты ядуць пад сталом крошкі ад дзяцей». Тады ён сказаў ёй: «Дзеля гэтага слова ідзі. Нячысты дух выйшаў з тваёй дачкі». Калі яна прыйшла ў свой дом, убачыла, што дзяўчына ляжала на ложку, а нячысты дух выйшаў з яе. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Миланы ў Христе Пану, дорогие браты і сёстры, сённяшняе Евангелие показывае нам великую веру жанчыны, якая не належала да ізраільскага народа, але, гледзячы на гэта, верыла ў тое, што Бог, што Езус Христос можа ёй дапамагчы, што Езус можа аздаравіць яе дачку. Гэтая жанчына была язычніцай і прасіла Езуса Хрыста, каб вызваліў яе дачку, якая была апанаваная нячыстым духам. Гэтая жанчына прыйшла да Езуса з вялікай верай і таксама з вялікай пакорай. Бо, нягледзячы на не вельмі прыемныя словы, якія да яе кіруе Езус, кажучы ёй: «Дай спачатку насыціцца дзецям, бо нядобра ўзяць хлеб у дзяцей і кінуць шчанятам», яна далей просіць Езуса, каб ёй дапамог. Менавіта боль яе сэрца і любоў да сваёй дачкі дазволілі ёй гэта зрабіць. Так прасіць Езуса Хрыста, не гледзячы на тое, што пачула такія словы. Нават сам той факт, што яна прыйшла да Езуса, не пабаялася, што будзе адкінутай, не пабаялася, што Езус не зверне проста на яе увагу, як на язычніцу. Яна прыходзіць, бо верыць, прыходзіць, бо любіць сваю дачку. І
дзякуючы гэтаму атрымлівае тое, аб чым Езуса прасіла. Калі яна прыйшла ў свой дом, убачыла, што дзяўчына ляжала на ложку, а нячысты дух выйшаў з яе. Дарагія браты і сёстры, мы таксама вельмі часта звяртаемся да Езуса Хрыста з нашымі малітвамі, з нашымі просьбамі, але, на жаль, не заўсёды атрымліваем тое, аб чым Езуса Хрыста просім. Святы Аўгустын калісьці казаў такія словы, што калі чалавек не атрымлівае тое, чаго просіць Езуса Хрыста, то гэтаму ёсць тры прычыны. Першае, гэта тое, што сам чалавек можа быць нядобры, сам чалавек можа мець зло ў сваім сэрцы. Другая прычына, гэта тое, што чалавек просіць дрэнна, не маючы даверу, не маючы сапраўднай веры. Замест таго, каб рабіць гэта з цярпялівасцю, з вялікай пакорай, з верай і любоўю. І трэцяя прычына, гэта тое, што чалавек можа прасіць аб чымсьці нядобрым. І калі б ён гэта атрымаў, то гэта, наадварот, зашкодзіла б яго душы альбо целу, альбо зашкодзіла б іншым людзям. І трэба прасіць добра, як кажа святы Аўгустын. І, дарагія браты і сёстры, менавіта прыклад гэтай жанчыны сённяшняй Евангелія з'яўляецца прыкладам такой добрай малітвы. Яна з'яўляецца добрай маці, добрым чалавекам, бо прыходзіць з любові, любіць сваю дачку. Просіць таксама з вялікай пакорай, з вялікай верай. І таксама просіць аб чымсьці добрым, просіць аб тым, каб Езус вызваліў яе з-пад улады злога духа. І, браты і сёстры, вельмі важна, каб мы таксама звярталіся да Бога з нашымі просьбамі. Напэўна, вельмі важная кожная малітва, і малітва праслаўлення, малітва падзякі, малітва перапрашэння за нашыя грахі і нашыя слабасці. Але Езус у Евангеліі вельмі часта падкрэслівае неабходнасць малітвы просьбы. Прасіце, і будзе вам дадзена, кажа Езус Хрыстус. Каб мы звярталіся да Яго з гэтай благальнай малітвай. Навошта гэта патрэбна? Бо Бог і так ведае, чаго нам трэба для жыцця, для шчасця, чаго мы патрабуем. Але, дарагія браты і сёстры, гэта малітва патрэбна перш за ўсё нам. Таму што, звяртаючыся з просьбай да Бога, мы усведамляем сабе, што патрабуем Божай дапамогі. Таксама малітва просьбы з'яўляецца праяўленнем нашай веры, нашай надзеі і нашай любові да Бога. Бо кожная малітва просьбы – гэта малітва вялікай веры. А таксама, дарагія браты і сёстры, звяртаючыся з нашай просьбай і просім штосьці калі Пана Бога, то Бог, адказваючы на нашу просьбу, дазваляе нам таксама, каб рабілася штосьці, чаго хочам мы. Навіта наша просьба разам з воляй Божай дазваляюць нам удзельнічаць у гэтай справе збаўлення свету, перамены свету на лепшае. Таму, дарагія браты і сёстры, кожны раз, калі мы звяртаемся да Бога з нашымі просьбамі, варта падумаць аб тым, якой гэта з'яўляецца просьба. Ці сапраўды яна добрая, ці сапраўды мы просім аб добрых справах, аб добрых рэчах, ці просім з верай і пакорай, і ці самі мы ў гэты момант жывем у Божай ласцы, стараемся любіць Бога і жыць і быць у еднасці з ім, каб наша малітва была выслуханай. Амен. Да Бога Отца, ад якога паходзіць усялякае дабро, знясём нашыя супольныя малітвы, молімся за святы касцёл, каб яднаў чалавецтва ў адну Божую сям'ю, Цябе просім. Молімся за нашу дыяцэзію, каб святары, законныя сёстры, вернікі нястомна імкнуліся да святасці, Цябе просім. Молімся за кіраўнікоў дзяржаў, каб клапаціліся пра дабро для свайго народу і кіраваліся прынцыпамі справядлівасці, Цябе просім.
Слухай нас, Пане. Молімся за сім'ю, у яких є хтось хворий, каб близькі былі для яго опорою і дапамогою кожнай сітуацыі. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Молімся за наших близьких памерлых, за святой памяці Гелену Змітровічу, 3-ю гадавіну пасля яе смерці. Так само за памерлого Александра Тимофеева, 2-ю гадавіну пасля яго смерці, памерлых сям'і Селюк, Галену Юзафа, памерлых сям'і Шукелович, Францішка, Зенона, Крыстыну і Францішка, і памерлых сям'і Селюк, Марыю, Станіслава і Валянціна, каб міласэрны Бог прыняў іх у сваё нябеснае валадарства, Цябе просім. Слухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб мы умелі быць удзячнымі Богу і людзям за ўсялякае атрыманае дабро. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Пане, прымі нашыя просьбы, выслухай нас, хоць мы гэтага не заслугоўваем, праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Бог милосердный, и Он клича нас и спосылает милости час, каб наши души стали чистей. Иди, худчей, грех спыни и голос Твой почуй, Божьей лаской душу уратуй на кожном месте и в кожный час. Иисус чакає нас. Моліться, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог, і Отець усемогутний. Нехай Хай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому костьолу святому. Пані наш Боже, Ти створив хліб і віно, каб яни підтримлювали наше земное життя. Учені, каб яни стали для нас сакраментом, який дає життя вічне, праз Христа Пана нашого. Амен. Пан з вами, І з Духом Твоїм угору серце, узносим їх до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Годно гэта і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, Ты праз умілаванага Сына Слова Тваё стварыў чалавека і ў дабрыні сваёй адрадзіў яго да новага жыцця. Таму служыць Табе ўсё стварэнне, праслаўляюць Цябе ўсе адкупленыя і аднадушна благаслаўляюць Цябе Твае святыя. Таксама і мы разам з усімі анёламі абвяшчаем Тваю хвалу, з радасцю склікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць».
Это великая таемница веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя у хвале. Wspominaючи смерть из мертвых повстание Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення. Дякуючи, що вчинив нас годними стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святый собрав у одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете, удосконал его у любови разом с папом нашим Франтишком, біскупом нашим Владимиром и усім духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, які поснули у надеї на воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці дійшов з этого свету, і дозволим убачить світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вечным, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами, святым Михалом Арханьолом и усіми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ними ми хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Прас Христа с Христом и в Христе, Тобі, Боже Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Амен. Пам'ятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы от усяляка неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и престя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, ки живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим Передайте ближнему знак супокою. спокойно усім. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пані, я не вартий, каб Ти войшов до мяне, але скажи толькі слово, і будь оздоровлена душа моя.
Прославляю с верой, Боже мой, Тебе. Ты под видом хлеба скрытый для меня. Тебе мое сердце покарается, пред Твоею величу все зменшается. Наши почуті помиляются, только словы веры тут справджаются. Что сказал Сын Божий, правда вечная, слову Его верить, справа певная. Что сказал Сын Божий, правда вечная, слову Его верить, справа певная. Молимся. Милосердный Боже, Ты дозволяешь нам споживать один хлеб евхаристичный, пить з одного келиха. Просим Тебе, да поможи нам жить так, как мы, з'єднані у Христе, с радостью служили справе збавлення свету, праз Христа Пана нашего. Дякую всім за супольну молитву. Сьогодні вечір, як завжди, у четвер, адарація на святейшого сакраменту, святая година з 23:00 до полуночі. Прийміть Боже благословення. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в супокої Христа. Дякуем Пану Богу. Ангел Панський звістував Панні Марії, і почен вас Духа Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota
Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.